Вы слухаеце падкасты «Свабоды». Гутаркі з Янам. Аўтарскі падкаст Яна Максімюка. Я пишу на двух мовах адразу, на беларускай і на ангельскай мове. Паэзія мусіць здзівіць. Ангельская мова таксама дае вельмі падобны гук са сваімі тр-бр-пр. Я з тых паэтаў, якія ўсё жыццё пішуць адзін і той самы верш. Амерыканская гісторыя, яна была белай гісторыяй, яна была заўсёды гісторыяй захопнікаў. Сённяшняя наша гутарка з Вальжынай Морт, рэдкай птушкай у беларускай літаратуры, якая піша паэзію на дзвюх мовах, беларускай і ангельскай. І піша на абедзвюх гэтых мовах няблага. Вальжына Морт жыве ў горадзе Ітака, у штаце Нью-Йорк, працуе выкладчыцай у тамтэйшым універсітэце Корнелл Юніверсіті. Супадзенне ці не, але некалі ў гэтым універсітэце працаваў Уладзімір Набокаў, чалавек, які таксама няблага пісаў на дзвюх мовах. З моваў мы і пачалі. Давайте паспрабуем разабрацца з вашымі мовамі. Вы сказалі, што ваша першая мова расейская, але вы чамусьці на ёй не сталі пісаць. Чаму? О, Ян, гэта вельмі добрае пытанне. Дзякую, што можна мне разабрацца з вамі, з маімі мовамі. Чаму я ніколі не пісала па-расейску? Ну так, гэта не было рашэнне прынятае галавою, а хутчэй за ўсё жыватом дзесьці адчувала ўжо ў школе, што вершы не пішуцца на мове цэнтралізаванай, на мове дырэктаркі школы, на мове глаўврача. Мова, якую я чула дома ад бабулі, гэта была трасянка. Бабуля вырасла з польскай мовай, потым у Савецкім Саюзе размаўляла на трасянцы. Я думаю, што гэты стан міжмоўя, якім трасянка з'яўляецца, ён мяне і зрабіў з мяне паэта. І зараз я так і існую паміж мовамі. Я не ведаю дасканала ніводную мову, з якімі я працую, на якой я размаўляю. Так, я дасканала не ведаю ні расейскую, ні беларускую, ні ангельскую. Але я дасканала ведаю гэтыя краціныя хады паміж мовамі. Таму для мяне вельмі важны Вальтер Беньямін за сваёй тэорыяй чыстай мовы, да вавілонскай мовы, якую мы можам пачуць, пабачыць адным вокам толькі ў момант перакладу, толькі ў момант, калі мы ўжо выйшлі з адной мовы у іншую мову, у другую мову яшчэ не дайшлі. І гэта той стан, в якім я знаходжуся больш часу, асабліва калі я пішу, таму што я пішу зараз на дзвюх мовах адразу, на беларускай і на ангельскай мове. Калі вы сталі пісаць па-беларуску, то як вы думалі? Па-руску? Ну так, я думала па-руску, канешне, але я ніколі не перакладала рускую думку на беларускую, бо верш пачынаецца не ў мове, а таксама ў гэтым стане міжмоўя. Мова паэзіі, так гэта значыцца мова Адама, так мова саду, у які мы не можам вярнуцца. Я думаю, што гэта мова, на якой пачынаюцца ўсе вершы. Так, гэта мова, якая вынайдзена, якая напісана, якая складзеная як метафора, як паэзія, так, дзе слова гэта не проста набор гукаў, а метафора рэчы, да якога гэтае слова звяртаецца. Вось гэтую мову я шукаю, калі пішу, і менавіта з гэтай мовы ўсё пачынаецца. Я ўжо адчуваю верш, я адчуваю яго рытм, я адчуваю яго вобразы, я ведаю, ён будзе хутка рухацца, там будзе такі сінтаксіс ці іншы. Але я яшчэ не ведаю, якая гэта мова. Гэта мне трэба сесці і галавою падумаць. Крыху адключыць жывот і галавою падумаць, на якой мове я пачну гэта пісаць. Вы тут маеце на ўвазе беларускую і ангельскую, правда? Так. Але я думаю, тое самае было і на пачатку паміж беларускай і расейскай мовамі. Ну, па-расейску для мяне проста немагчыма было б ніколі пісаць. Бо паэзія мусіць здзівіць. Яна мусіць быць мовай асаблівай.
іншай. Чамусьці для мяне па-беларуску гэта было магчыма, таму што я думаю, тут шмат чаго, тут шмат тых аповедаў, якія, я думаю, бабуля мяне заклала пра нашу сям'ю. Там нейкія нашыя свае сямейныя раны, якія праз гэта хацелі размаўляць, і размаўляць па-руску для іх было б немагчыма. Ведаеце, пра гэта цяжка казаць, таму што я не пішу галавою, пішу жыватом, і не хачу сама разумець, не хачу, каб было такое татальнае разуменне таго, што я раблю. Мне вельмі блізкі таксама Джон Кіт са сваёй ідэяй негатыўнай здольнасці. Так, калі чалавек, паэт асабліва, існуе ў невырашальнасці, ў няпэўненасці, у няведанні. І гэта блізка, гэта з'яўляецца той самай метафорай да гэтага міжмоўнага стану і міжмоўнай прасторы. Вальжына, а скажыце мне, калі да вас прыйшла ангельская мова як магчымасць выказацца як паэту? Гэта было яшчэ ў Беларусі ці ўжо ў Амерыцы? Ужо ў Амерыцы я вельмі гэтага спужалася, бо не хацела гэтага. Я думаю, што гэта прыйшло пасля таго, як я некалькі гадоў чытала толькі па-ангельску, прычым чытала шмат літаратуры, якую дагэтуль я ведала па-беларуску і па-расейску. Так, я перачытала па-ангельску увесь расейскі канон, польскі канон, усё, што было мне ўжо вельмі добра вядома. І вось адсюль выйшла ангельская мова. Гэта вельмі добрая мова для паэзіі, таму што гэта мова вельмі кароткіх словаў. І шмат вельмі караценькіх словаў можна змясціць у адным радку. Так, гэта такі забіты словамі аўтобус, кожны радок. Вы сказалі, што калі пачынаеце пісаць верш, ён, як бы скажам, у вас пачынае жыць вобразамі, рытмам, метафорамі, і вы яшчэ не ведаеце, на якой мове вы яго напішаце. Ёсць для вас нейкія тэмы, матывы, вобразы, якія больш падыходзяць для выказвання в ангельскай, чым беларускай? Ну і віцэ-верса. У мяне амаль усе вершы існуюць па-беларуску і па-ангельску адразу. Вось ангельская гэта такая вялікая мова, так, міжнародная мова, беларуская малавядомая, але маленькія мовы не веру, лічу, што няма маленькіх моваў, але яны раўназначныя для мяне у тым плане, што з імі можна рабіць, бо у беларускай мове ёсць цудоўныя гукі, так, усе нашы ш, г, ч і гэтак далей, дж, дз і р. Ангельская мова таксама дае вельмі падобны гук са сваімі тр, бр, пр і гэтак далей. Гэтыя гукі для мяне як такія вось зоркі на цёмным небе, з іх можна складаць нейкія сузор'і. Калі вы былі ў Празе, то, гаворачы пра сваё пакаленне, вы азначылі, што, цытую, мы пачыналі пісаць з голага месца, і калі мы знаходзілі сябе ў нейкім літаратурным космасе, раптам разумелі, што мы без скафандра, без аніякай падтрымкі традыцыі. Канец цытаты. Гэта сапраўды было так? Вы не адчувалі за сабой ніякай паэтычнай традыцыі на пачатку шляху? Ну і як з гэтым цяпер, калі вы ўжо выдалі некалькі паэтычных зборнікаў і столькі ўсяго прачыталі? Якая традыцыя стаіць за вамі цяпер? Мабыць, я не мусіла размаўляць за ўсіх, за ўсё пакаленне казаць. Можа, іншыя былі больш начытаныя, я думаю, канешне, так. Я пачала пісаць, калі я яшчэ вельмі мала прачытала. І я пісала, нібыта ніхто да мяне не пісаў, і вынаходзіла ровар. Але праўда ёсць у тым, што, канешне, тую літаратуру, якую мы вывучалі ў школе, так, гэта была літаратура, напісаная літаратурнай моваю. Вось мы зноў вяртаемся да мовы, на якой пішацца паэзія. І паэзія, мне здаецца, паэзію на літаратурнай мове не пішуць. Вось у гэтым была для мяне праблема заўсёды школьнай праграмы літаратурнай. Бо літаратурная мова – гэта мёртвая мова. Як толькі
пэўны стыль становіцца літаратурным, як толькі яго пачынаюць называць літаратурным, пісьменнікі перастаюць на ім пісаць і ідуць вынаходзіць новую мову. Бо мова паэзіі мусіць здзіўляць, яна мусіць абуджаць. Бо мы жывем у руціне, так у трывіяльнай мове. І задача паэзіі, мне здаецца, гэта абудзіць нас, каб не калыханку спяваць, спі далей спі, а абудзіся. Паглядзі, чым ты карыстаешься, што гэта, так? Гэта мы ездзім, глядзім на гэтыя руіны ўсюль, фатаграфуемся поруч з імі, але мы кожны дзень карыстаемся руінамі мовы, руінамі словаў, не разумеючы, што гэта такое. І паэзія нагадвае пра тое, што гэта мова Адама і Евы, мова, якая з'яўляецца метафорай сусвету, у якім мы жывем, то гэта адзіны шлях перадаць інфармацыю, даведацца, хто мы такія. Ну і потым граматыка, сінтаксіс, так гэта яны генеруюць сэнсы бясконца. Вось радасць пісьма, гэта праз гэтыя формулы, сінтаксісу і граматыкі паставіць побач словы, якія у трывіяльнай мове, у літаратурнай мове побач ніколі не стануць, бо скажуць, што гэта словы з іншых операў. Так, а вось паэзія робіць менавіта гэта. Яна бярэ словы, якія не належаць разам, не мусіць стаяць побач і ставіць іх побач. Адчуваю, вы крышку ухіліліся ад адказу на маё пытанне, ну, прынамсі, так, як я яго разумеў. Пра пытанне. Было пытанне менавіта пра традыцыю, якая зараз традыцыя стаіць за вамі, і я спадзяваўся, што вы назавеце нейкія прозвішчы, а вы пачалі гаварыць пра руіны мовы, дык можа я крышку перафармулюю гэтае пытанне. Сярод чыіх руінаў вы адчувалі сябе найлепш і сказалі, што вось гэтыя руіны канкрэтныя, я з гэтых абломкаў мовы я магу паспрабаваць будаваць нешта сваё. Быў такі... Так. Так, я думаю, што кожны паэт робіць сваю традыцыю, і таму я лічу, што няма сучасных ці несучасных аўтараў. Яны ўсе сучаснікі, і ў гэтым радасць таксама быць паэтам, што ты можаш быць сучаснікам Шекспіра, ты можаш быць сучаснікам Гамера, ты можаш быць сучаснікам Мілтона, бо калі ты іх чытаеш, яны размаўляюць з табою, яны побач з табою. Я люблю антычныя трагедыі, я люблю Сафокла, Эсхіла, Еврипіда, я люблю Шекспіра і Мілтона, я вельмі люблю польскую паэтычную традыцыю Норвіда Гальчынскага і Герберта Мілаша Шымборску. З расійскіх паэтаў мне вельмі блізкія, не як паэту, а як чалавеку, як чытачу. Геннадзій Айгі, Леаніда Ранзон. З англамоўных паэтаў я вельмі люблю, шмат, вельмі цяжка называць. Колрыджа, Вордсворта, гэта все важныя для мяне паэты. Вы слухаеце гутарку з Янам, у якой на пытанні Яна Максімюка, то бок мае, адказвае Вальжына Морт, аўтарка 5 паэтычных зборнікаў на беларускай і ангельскай мовах. Калі дазволіце, я б цяпер запытаў вас канкрэтна пра два вашыя вершы. Адзін з іх называецца «Sylt One», і гэта я яго прачытаў у «Collected Bodies», і ён мяне так вельмі ўразіў, і хацелася б запытаць у вас, адкуль у вас бяруцца такія тэмы і вобразы, як у гэтым вершы «Sylt One». Тут, скажем, як мне здаецца, гаворыцца пра інцэст, вобраз ці тэма, якая наогул не прысутная ў беларускай літаратурнай традыцыі. Быў нейкі літаратурны штуршок для напісання гэтага вершу? Што гэта такое? Гэты верш я напісала, калі была на выспе Зюльт, на поўначы Нямецчыны. Ведаеце, верш пачынаецца без... Калі ён пачынаецца, я не ведаю, чым ён скончыцца. І да чаго мяне прывядзе мова і вобразнасць. Вобразы гэтага вершу, яны гэтай выспы. Так? Я кожны вечар, кожны ранак хадзіла да мора, сядзела, глядзела на людзей, глядзела на птушак, на дзюны на гэтыя.
Але верш пачынаецца не таму, што я ўжо ведаю, што сказаць, так? Не таму, што я вось паглядзела на сям'ю і падумала, вось у іх там інцэст. І напишу пра гэта верш. У гэтым праблема вось такіх дыдактычных вершаў. Яны з самага пачатку ведаюць, што яны хочуць сказаць, і таму не здзіўляецца ні аўтар, ні чытачы, чытаючы іх. Гэты верш, вось ён пачаўся з гэтых вобразаў паўночнага мора, з вобразаў людзей. Гэта нудысцкая калонія, гэтая выспа. І сям'я, якая выходзіць з вады увечары, дзяўчаты і бацька. А ўсё астатняе гэта вобразы, якія вобраз адзін вядзе да іншага вобраза. Толькі калі я пачала чытаць гэты верш на нейкіх паэтычных імпрэзах, я зразумела, што гэта верш пра інцэст. Калі я пісала яго, я гэта не ведала. Слухайце, і яшчэ другі верш, які зрабіў на мяне ўражанне, это фактычна паводле беларускіх мерак, хутчэй трэба было б назваць паэмай, спроба генеалогіі. І вось у гэтым вершы ангельскамоўным вы напісалі Blood is talking, blood connection is weak. Не ведаю, ці выпадае пра гэта пытацца ў вас, але мне было б цікава пачуць, якая ў вас blood connection, то бок, якія ў вас былі продкі па крыві. Ой, дзякую, што вы прачыталі гэты верш. Ён у мяне ёсць і па-беларуску. Я яго нават чытала ў Менску. І так гэта верш будзе ў англамоўнай эпідэміі ружаў. І наогул англамоўная эпідэмія ружаў складаецца як кніжка пра кроў і сям'ю і продкаў. Вось якраз гэта кніжка адказвае на ваше пытанне. Мая сям'я, гэта сям'я маёй бабулі, так, яна адзіная засталася, і прычым усе памерлі яшчэ да вайны, у 30-е гады. Бабуля, я думаю, нейкім такім жэстам, таксама паэтычным, мне кожны дзень перасказвала сваё жыццё. Аднымі і тымі ж словамі, адны і тыя ж гісторыі кожны дзень. Я з тых паэтаў, я баюся, што якія ўсё жыццё пішуць той самы адзін і той самы верш. І вось я заўсёды, я гэта разумею, што я заўсёды пісала гэтыя гісторыі, гэтую рану, гэтую траўму, разумення, што тваёй сям'і, так, з тваіх продкаў толькі адзін чалавек выжыў, і толькі адзін чалавек памёр тваёю смерцю, не гвалтам. Я тут думаю зноў пра Вальтера Беньяміна, прабачце, пра яго анёла гісторыі, які ляціць спіною у будучыню, а тварам заўсёды глядзіць у мінулае. І вось Беньямін нам кажа, гэта думка, можа, і, канешне, не Беньяміна, але для мяне яна вельмі важная, што мы хочам ведаць сябе і што мы хочам стаць лепш, як людзі, так, стаць чалавечней, не дзеля абстрактных дзяцей і унукаў, як гэта звычайна мы чуем па радыё і тэлебачанні, што мы ўсё робім для нашых дзяцей і унукаў, а што нашае жаданне справядлівасці гэта не ў імя дзяцей, а ў памяць, у імя продкаў і несправядлівасці, праз якую яны жылі. Такім чынам атрымліваецца, што нашыя продкі, нашая сям'я, якой ужо няма, гэта нашая будучыня. Яны чакаюць дзесьці ў нашай будучыні, каб мы знайшлі нейкую справядлівасць для іх. У маёй сям'і мелкая палячаная шляхта, татары, кітайцы, габрэі. Я такая чыстакроўная беларуска. Калі вы так адказвалі менавіта пра тое, як вы спрабуеце у сваёй паэзіі як бы такі стварыць мост паміж страшным мінулым і будучыняй, то мне так прыходзіць у галову такое пытанне, наколькі такія вершы менавіта з нашай, я б сказаў бы, еўрапейскай традыцыі, з такой страшнай гісторыяй, з таго, што Джойс называў кашмарам, з якога нельга прачнуцца, наколькі яны чытальныя для амерыканскай публікі. Зараз у ЗША вялікі ўсплеск
такой паэзіі, якая у першы раз звяртаецца да гістарычнай траўмы. Бо амерыканская гісторыя, яна была белай гісторыяй, так? Яна была заўсёды гісторыяй захопнікаў. І зараз вельмі шмат пішацца неверагодна моцнай цікавай паэзіі пра гістарычную траўму, пра менавіта гэтую згубленую сям'ю, пра немагчымасць справядлівасці у гэтай краіне, якая пабудаваная на генацыдзе мясцовага насельніцтва, на рабстве. І шмат паэтаў звяртаюцца да архіваў, нейкіх ліставанняў, каб вярнуць гэтыя словы, вярнуць гэтыя сказы, вярнуць гэтыя галасы, бо нічога няма, так, нічога няма, а голас ёсць, і ёсць мова, і у мове можна стварыць гэтую рэчаіснасць і верыць, што яна насамрэч рэальная, што яна магчымая, што вось гэтыя людзі, яны могуць жыць у гэтай створанай намі мовай. Таму, я думаю, гэта чытаецца. Гэта чытаецца, можа, не заўсёды белым чытачом, але ўжо і белы чытач цікавіцца вельмі і шмат чытае імігранцкай паэзіі, паэзіі афраамерыканскай, паэзіі азіяцкай і гэтак далей. Калі я першы раз пачуў прозвішча Вальжына Морт, гэта было ў сувязі з перакладамі. Я некалі сустрэў вашае прозвішча ў сувязі з перакладамі вершаў польскага паэта Рафала Ваячка. Гэта, здаецца, было на самым пачатку вашага паэтычнага шляху. Што вас у паэзіі Ваячка тады зачапіла? Вось менавіта тое, пра што я намагаюся ўсю нашу размову сфармуліраваць. Нечаканасць мовы, нечаканасць словазлучэнняў, нелітаратурнасць мовы, неграматычнасць, несінтаксічнасць. Паэт, які карыстаецца мовай так, як ніхто не размаўляе. Але мовай так карыстацца магчыма. Гэта нейкія іншыя мышцы тут працуюць у яго вершах. Мышцы, якія нам не патрэбныя, калі мы ідзем у краму ці сустракаемся на віно з сябрамі. Гэта мяне вельмі прывабіла. Тое, што тут сапраўдная паэтычная мова. Паэтычная для мяне значыцца нечаканая, напружаная. Тут няма ніводнага клішэ, ніводнага трывіяльнага злучэння двух словаў. Калі яны лёгка злучаюцца, гэта значыцца, што гэта клішэ. Там усё цяжка злучаецца. І калі яно злучаецца цяжка, то адкрываюцца нейкія новы патэнцыял слова, і яно можа значыць усё, што заўгодна. Вось гэта што цікава мне, як і слова ламаецца, як яно адкрываецца новаму значэнню. Апошняе маё пытанне, это будзе такое традыцыйнае, якое я задаю сваім суразмоўнікам, якія маюць нейкае дачыненне да літаратуры, пішуць нешта ці крытыкуюць. Так, Вальжына, калі уявіць сабе, што нейкае выдавецтва беларускае задумала адзначыць 30годдзе незалежнай Беларусі выданнем бібліятэкі з 30 найлепшых кніжак, якія выйшлі ад 91-го году, то якія загалоўкі вы прапанавалі б у гэтую бібліятэку? І я не абавязкова хачу ад вас поўны спіс, але нейкі дзясятак, можа? Я чытаю ўсё, на што трапляюць мае рукі і вочы. Не ведаю, ці змагу я даць нейкі спісак, бо я не думаю пра літаратуру і кнігі, якія выходзяць як кнігі, якія належаць да нейкага часу, да нейкага адрэзку часу. Для мяне Шекспір сучаснік. Калі чытаю Лермонтова, я здзіўляюся, наколькі ён сучасны. Давайте я скажу, вы усім задаеце гэтае пытанне, таму я скажу, што тады няхай маі загалоўкі будуць усе пераклады, якія выйшлі па-беларускі ў гэты час. Дзякуй, Вальжына. Сённяшняй нашай госцей была Вальжына Морт, беларуска-амерыканскі паэт. Я кажу паэт не выпадкова. Некалі я запытаў у Вальжыны, як яна хоча, каб называлі яе заняткі са словамі. І яна адказала: паэт. З вамі развітваецца Ян Максімюк. Вы слухаеце падкасты «Свабоды». Гутаркі з Янам. Аўтарскі падкаст Яна Максімюка.